Наша калега Ірына Слаўнікава цяпер падазраваная ў крымінальнай справе паводле артыкулу 342 арганізацыя падрыхтоўка дзеянняў, якіх груба парушаюцца грамадскі парадак. Ірыну затрымалі 30 кастрычніка пры вяртанні з адпачынку і сёння прыцягнулі арышт на 3 месяцы. Таксама журналісту Анджею Пачобату на сённяшні дзень афіцыйна прызнаны палізняволенымі амаль 887 асобаў. Аліна Коўшчык, вітаю, гэта студыя Белсат, і мы з вамі абмяркуем самыя важныя падзеі дня. Далучайцеся да нашага эфіру, каментуйце, задавайце вашы пытанні і, канешне ж, абавязкова падпісвайцеся на наш канал Белсат Ньюс. Нам вельмі важная ваша падтрымка. А мы пачынаем. Мы постараемся до Нового года эту проблему решить. Мы не будем их репатриировать. Мы попросим их, чтобы они могли уехать те, кто уезжает. Как видите, я выполняю свои обязательства. Ну, мне всегда нравилось сочетание белого и красного цвета, если так сказать по-романтику. У меня жена рыженькая, то есть это белое с красным. Я люблю помидоры со сметаной, это тоже белое с красным. Не магу не пагадзіцца, таксама люблю памідоры са смятанай, што, дарэчы, бачна па маім сённяшнім строі. Шаноўнае гаспадарства, сёння ў мяне для вас трошкі радасна, але трохі сумная навіна. Беларуская асацыяцыя журналістаў атрымала украінскую нацыянальную прэмію за свабоду слова імя Ігара Любчанкі. Уручыў бажу гэтую ўзнагароду Нацыянальны саюз журналістаў Украіны. Цяпер рэжым Беларусі вядзе пераслед незалежных беларускіх журналістаў, а баш увесь час нас падтрымліваў і падтрымлівае, за што сам трапіў пад рэпрэсіі. Таму украінская прэмія – гэта такая праява падтрымкі і салідарнасці ад калегаў для ўсіх незалежных журналістаў Беларусі. Прэмія ж імя Паўла Шеремета дасталася былому палітычнаму вязню, крымскаму журналісту Мікалаю Семена. Гэта ўзнагарода вельмі каштоўная і вельмі важная для нас. За апошні год вялікая колькасць беларускіх журналістаў трапілі пад рэпрэсіі і, на жаль, пад рэпрэсіі трапіла і наша арганізацыя. У нас было некалькі ператрусаў у нашым офісе, у кватэрах нашых, і ўрэшце рэшт нашу арганізацыю забаранілі, а мы вымушаны былі выехаць з краіны, але у нас ёсць слова, і вось гэта ўзнагарода – это якраз паказчык, што слова наших коллег, оно гучить во всем свете, гучить в Украине. Наконец, через 5 лет ко мне пришла премия стран Европейского Восточного Содружества, премия имени белорусского журналиста Павла Шеремета, которого я знаю, которого уважаю, и творчество, которое люблю. И он был примером во многом и для белорусских журналистов, и в том числе он был примером и для
украинских журналистов. Ми, українські журналісти, розуміємо, що Мы, украинские журналисты, разумеем, что белорусские незалежные журналисты змагаюцца за сябе, за свою профессию, але яны даюць прыклад барацьбы для нас, украинских журналистов. Таму, адзначаючы беларускіх журналістаў, мы показываем, что каштоўнасць незалежнасці, каштоўнасць свабоды, слова для нас універсальная. І гэта жест падтрымання БАШ. І мы хочам, каб нашыя беларускія калегі маглі працаваць вольна і дыхаць паветрам свабоды. і ми хочемо, щоб Паветра свабоды нам всім так неабходная сёння. А ў спісе небяспечных злачынцаў ад сённяшняга дня актор, якога следчы камітэт абвесціў у міжнародны вышук. Вячеслав Сікора, актор і рэжысёр, гуляў у беларускіх расійскіх тэатрах. Цяпер яго абвінавачваюць паводле 4 артыкулаў крымінальнага кодексу. Маўляў, ён публікаваў даступныя для вольнага прагляду відэаролікі, якія былі накіраваныя на распальванне варожасці па прыкмеце сацыяльнай прыналежнасці. Цяпер артыст знаходзіцца за мяжой з намі на сувязі. Вітаю вас, спадар Вячеслав. Добрый вечер. Як вам сённяшняя навіна, як вы яе ўспрынялі? Ну, вельмі прыемна, дзякуй. Шкада, што так позна, бо я разлічваў, што гэта будзе мага раней, можа на паўгады раней, бо я са жніўня, нават раней уже казаў пра яшчэ да выбараў все, што думаў пра міліцыю, пра прэзідэнта, тады яшчэ прэзідэнта. Ну, а пасля 9 жніўня я казаў, што думаў. Ну, я лічу сябе вольным человеком, что хочу, то и думаю. Что думаю, то и кажу. Што думаеце, то і кажаце, гэта прывілегія сапраўды вольных людзей, але ў Беларусі яна моцна караецца. Вы кажаце, што вы з'ехалі яшчэ ў жніўні. Чаму вы зрабілі той крок тады? Не, я з'ехаў, прабачце, перайду на рускую мову, каб шмат каму было еще зразумела. Я выехал в октябре, но бегать начал со 2 сентября, потому что первый допрос и обыск у меня был 2 сентября. И после первого допроса я понял, что минимум мне отобьют здоровье в тюрьме, а максимум я буду висеть где-нибудь в лесу. Поэтому после первого допроса я умудрился зайти в милицейский ноутбук. Они мне дали, типа, покажите, где вы оскорбляли работников МВД, когда разговор шел о том, кто избивал на Окрестина наших ребят. И я из милицейского ноутбука написал: я на допросе сижу в милиции. Вот. И они это вычислили и спросили: а зачем вы это сделали? Я говорю: а затем, чтобы мне не висеть на дереве. И говорю: через час, если вы меня не выпустите, здесь будет пол Могилева. Ну, они типа перенесли разговор на следующий раз, но следующий раз не состоялось, я ушел в бега. Бегал по Беларуси сначала, они меня вычислили в одном месте, приехали на машине по геолокации, и я уже понял, что мне жизни не будет. Но я убежал и оттуда. Мне жизни не будет, и я уехал из страны. А вось як вы сябе адчувалі, калі вы вымушаны былі ўцякаць і хавацца ва ўласнай краіне? Это очень, вы знаете, так как я любитель истории, много читал про революцию, про подпольное движение революционное в России, про подпольщиков, партизан Великой Отечественной войны, я вот чувствовал себя вот как человек, который борется против какого-то большого врага и который должен каждые 3 дня я менял квартиру, каждые 3 дня я менял симку. Квартиру, дом, район, область. И я за 2 недели так устал. Во-первых, я подставлял людей. И люди все время часто были незнакомые. То есть в нашем сообществе сопротивления фейсбучном все время давали мне квартиру. Но любой стук, любой звук, любой подъезд машины, когда в частном доме я прятался, ночью остановка какой-нибудь машины, ты 24 часа в сутки не спишь. Это такое ощущение, тем более, что столько примеров было пропавших без вести, убитых. Это, я понял, я не смогу так долго жить, потому что это уже доходило до маразма. Спочатку ви поїхали в Київ. Як ви пересекли? Як ви пересекли границу, межу? Я бежал, я сначала думал через 3 сестры, через Россию. Меня ФСБ взяло в России. Я попал в руки ФСБ в России, когда переходил границу. И оттуда бежал. Я сыграл инфаркт, вызвали скорую, и я уже там умирал. Благо повезло мое, актерское мастерство.
И меня везли уже в больницу умирающего, и я из скорой помощи бежал. Через лес опять в Беларусь, и потом уже опять в Киев. Мне повезло, что на мне не было запрета не было. Хотя на мне было 6 дел. В тот момент было 6 дел на мне. Просто А мне што повезло. гэта за просто справы? Што гэта за справы былі, в якіх вас абвінавачвалі? А это все призыв Все толькі к за честным сацыяльныя выборам. сеткі, так? Все толькі за сацыяльныя Да, сеткі? да, да. За то, что я стримил, за то, что я с марша в Минске, в Могилеве вел прямые эфиры, за то, что я клипы делал, ролики, за то, что я обсуждал, призывал всех более, радикальному. Знаете, я прошел Майдан. Я был на Майдане украинского от начала до конца. Я понял, что шариками мы не отделаемся. Я призывал людей более жестким подходом к этой ситуации, что Лукашенко просто так не отдаст страну. Ребята, прекращайте ходить, надо мусоров валить. Такие были у меня высказывания. Поэтому они за меня взялись очень плотно. 6 дел у меня было. 6. И 7-е, вот это, которое сейчас меня объявили международный розыск. Это за разжигание межнациональной войны. Ці зараз ви адчуваеце сябе бяспечна за мяжой? Ну, в Украине я не очень ощущал себя, конечно, в безопасности, но в Польше да. В Польше да. Цяпер вы знаходзіцеся ў Беластоку. Якая ваша сітуацыя? Ну, я занимаюсь любимым делом. Мы ставим сейчас 2 спектакля. В январе, даст Бог, у нас будет рождение Белорусского театра в Белостоке. Будет первая премьера. Ну и работаю журналистом параллельно. Скажыце, сёння таксама мы пабачылі такую навіну, што забралі даплаты да пенсію заслужанага дзеяча мастацтва і рэжысёра Валерія Мазынскага. Мы бачым, што культура ў Беларусі зараз пад такім сур'ёзным прэсам. Ці гэта добры перыяд для мастакоў, артыстаў, які стымулюе творчую дзейнасць, ці наадварот? Вось як для вас гэта? Ну, по большому счету-то в Беларуси никакой творческой деятельности-то нету. Смотрите, зритель, не знаю, в качестве протеста или в качестве уже, или за нищеты не ходит в театр. Я знаю, что никогда я, будучи актером театра и будучи в образовании, и педагогом работал, и в культуре, никогда с 2010 года обещанные $500 никто из актеров не видел. Даже народные артисты Беларуси не видели. Ну, так привычка выживать. К сожалению, среди артистов очень мало революционеров. Ну, это, вы знаете, это их выбор. Но на самом деле культура умирала до этого с каждым годом все больше и больше. На сегодняшний момент, как таковой, культуры белорусской в Беларуси нет. Просто идет выживание. Хотя, по большому счету, вот, если бы все сделали так, как Купаловский театр, Гродненский, то честь и хвала была бы артистам. Но, с другой стороны, кто будет кормить их семьи? Я их тоже понимаю. Гэта, канешне, безумоўна, вельмі складаная сітуацыя. Дзякую вам, поспехаў вам вялікіх. І, наконец, у меня апошняе да вас пытанне, бо сёння дзень народзінаў Владзіміра Караткевіча. Вось хочу вас запытаць, які ваш улюбёны твор нашага класіка? «Паром». Мы, по-моему, даже играли. Я играл в одном из спектаклей, написанных по повести Короткевича «Воробьиная ночь». Ну, наверное, эти. Я не скажу, что я очень хорошо знаком с творчеством Короткевича, я больше знаю других авторов, но мне посчастливилось играть, где в афише было написано автор пьесы, автор произведения Короткевича. Дякую вам. Я играл жандарма, кстати. Я играл очень отрицательную роль, я играл жандарма. То, кем я никогда не стану, никогда не был. Ну, але вы актор і можете сабе гэта дазволіць сыграць кожную ролю. Можа, нават калісьці ролю амапаўца, як мы бачылі ў свабодным тэатры, такі спектакль ужо паўстаў. Дзякуй вам, вялікі спадар Вячеслав, за гэтую размову. Чакаем з нецярпеннем прэм'еры вашых тэатральных новых пастановак. Усяго добрага. Всего доброго. Вячеслав Сікора, беларускі актор і рэжысёр, які быў вымушаны уцякаць, сёння быў з намі на сувязі. Вось мы ўжо закранулі тэму, што сёння дзень народзінаў нашага пісьменніка, паэта, публіцыста, драматурга Владзіміра Караткевіча. І я запытала спадара Вячеслава, запытаць хачу вас, нашыя гледачы, які ваш улюбёны твор Караткевіча. Напішыце ў каментарах. Я падзялюся, што вось мой улюбёны твор — гэта «Христос прызямліўся ў гародні». А з нагоды дня нараджэння Караткевіча вядомыя беларускія акторы, якія апынуліся ў выгнанні, як спадар Вячеслав, прачыталі верш
І тады закахалася хмара. Давайте разам паслухаем. І тады закахалася хмара у паплавы ад расы прамяністыя і ва ўсю Беларусь маю чыстаю, у мары бораў, у палёў абшары. І заплакала ад кахання, і слязою чыстай абмыла ўсе абшары зямлі маёй мілай, все калыскі яе і магілы, все змярканні яе і світанні. І пад птушак зялёны гоман нарадзіліся для абшараў плод кахання бору і хмары, мой Дняпро, і бяроза, і нёман. Па што ідзеш, воўча? Па прэмію Гідройця. Калі я напісала гэты радкі сёння ў дзень, пабачыла потым допіс Андрэя Хадановіча, які напісаў дакладна тое самае, тут акурат цудоўна зрымавалася. І шаноўнае спадарства. У Варшаве абвесцілі сёння лаўрэатаў прэміі за найлепшую арыгінальную кнігу, напісаную на беларускай мове ў жанрах мастацкай дакументальнай прозы, якую выдалі летась. Гэта кніга «Па што ідзеш, воўча» і Ева Віжнавец. Пісьменніца атрымала таксама адмысловую прэмію ад Еўрарады, або кніга выйдзе цяпер і ў аўдыёфармаце. Я вельмі рада Еву прывітаць сёння з намі ў студыі. Вітаю і шчыра цешуся. А ўжо як я цешуся, дзякую. Як ты цешышся? Страшэнна цешуся. Я яшчэ нават не ўсвядоміла, таму што гэта адбылося, шчыра кажучы, гэта адбылося нечакана. Я марыла, дабрацца да тройкі, так, марыла. Але калі вось гэтыя моманты, і побач са мной сядзеў мой сын, это было вельмі прыемна, таму што побач сядзеў мой сын. Вось. Я тут мушу зазначыць адзін момант. Я думаю, асабліва важна, што ты першая жанчына, якая атрымала гэту прэмію за 10 гадоў існавання прэміі. І, дарэчы, вось кніжку тваю «Па што ідзе, воўча» я выдала таксама жаночае выдавецтва. Так што тут ёсць такі вельмі моцны жаночы акцэнт. Так, я сказала падчас сваёй імправізаванай прамовы, што калі нарэшце жанчына атрымае прэмію, то чаму бы гэтай жанчыне не быць мной? І я вельмі была задаволена, што гэтая жанчына я. Як ты лічыш, ці ў беларускай літаратуры у нас роўныя магчымасці для пісьменніц і пісьменнікаў? Я лічу, што не роўныя, але лічу, што віны чыёйсьці канкрэтнай у гэтым няма. Вінаватае грамадства, калі можна так акрэсліць. Але і грамадства не вінаватае, таму што змены ментальныя адбываюцца не адразу, іх трэба пачакаць і трэба зрабіць пэўныя высілкі. Раней я лічыла інакш, але пасля рэвалюцыі 2020 года я пераканалася, што нашае грамадства вельмі падатнае на развіццё, на новыя ідэі, яно не такое ўжо кансерватыўнае, і што нашыя мужчыны проста золата нейкае. Вось. І я думаю, што ўсё будзе добра ў акрэсленай будучыні, нават спадзяюся ўбачыць гэтую будучыню. Як ты думаеш, прыкладна, які гэта адрэзак часу? Я напісала свой аповед «Хутка вылупіцца цмок» у 90-х і чакала, што гэты цмок беларускай рэвалюцыі вылупіцца ў 90-х жа. І з тых часоў я столькі разоў памылялася, што я баюся прарочыць. Але інтуіцыя мая гаворыць, што гэтаму канцэнтраванаму злу не будзе дазволена знаходзіцца на паверхні доўга. Мы вельмі чакаем гэтага моманту ўсе. «Па што ідзеш, воўча»? Гэта кніга твая другая. І вось такі поспех. Я, на жаль, не мела магчымасці яе яшчэ прачытаць, але вельмі спадзяюся, што зраблю гэта хуткай будучыні. І гэта велізарная, насамрэч, велізарны гонар, што адзначылі. Гэта значыць, што больш людзей даведаюцца пра гэту кнігу і змогуць яе прачытаць. Вось дзе яе можна цяпер знайсці, каб пазнаёміцца? Я бы зрабіла вельмі проста. Калі у каго ёсць інтэрнэт, то зайшла б на Facebook і напісала бы «Пфляумбаум». І на старонцы выдавецкай ініцыятывы «Пфляумбаум» напісана, як можна ў любую кропку сусвету замовіць нашыя Станей Скарынкінай кнігі. Так, Станей Скарынкіна, якая атрымала другую прэмію Гідройця за кнігу «Райцэнтр», так, здаецца? Так, «Райцэнтр», дакладна. Так. Чароўная кніга. Чароўная папросту. Я Тані Скарынкінай да таго года не чытала, як пачала чытаць яе на Фейсбуку, як пачала чытаць яе вершы, як пачала чытаць яе кніжкі. Калі б яна выйграла, я была б таксама рада, амаль што таксама рада ў такой жа ступені, як за сябе.
То бок гэта такая падвойная радасць, што дзве нашы цудоўныя пісьменніцы атрымалі гэтую ўзнагароду. Але сёлета гэта было незвычайнае ўручэнне, бо ўпершыню прэмія Гідройца ўручалася не ў Беларусі, не на радзіме, а ў Польшчы, тут у Варшаве, у Варшаўскім універсітэце. Вось ці гэта змяніла нейкае адчуванне ад прэміі ці не? Смутак, падаўленасць і ненавісць і надзею і ўсё, што мы адчуваем, усё гэта было і там, але была адначасна радасць і надзея. Таму што вось зараз Сергей Абламейка напісаў вельмі актуальную кнігу пра Кастуся Каліноўскага, які з'явіўся перад намі і запачаткаваў гэтую рэвалюцыю, так? І я думаю, што вось гэтая надзея, яна была і на прэміі. І я думаю, што, як я ўжо сказала раней, нас чакаюць светлыя часы. І на прэміі вось гэтая мяшанка пачуццяў яна была, прысутнічала. І мы, канешне, згадалі тых літаратараў, якіх мы зараз бачым у каменных мяхах без паветра, якія сядзяць там толькі таму, што яны людзі, якія думалі і размаўлялі і пісалі. Толькі за гэта выключна сядзяць Федута, сядзіць Ягор Марціновіч, сядзіць Андрэй Скурко, святлейшы, найяснейшы чалавек, якога я ў жыцці сустракала. Владимира Мацкевіча, думаю, таксама можа Владимира Мацкевіча залічым сюды. Ён сидзіць... Максім Знак. Насамрэч, багата людзей сядзяць за свае думкі, за свае выказанні. Вось толькі што я размаўляла са спадаром Сікорай, які таксама проста за допісы ў Фейсбуку падалі ў міжнародны вышук. Ну, такая, на жаль, пакуль сумная беларуская рэчыснасць, але хацела б яшчэ вярнуцца да твае кнігі. «Па што ідзеш воўчы?» Гэта кніга таксама пра жанчыну. І яна, мне здаецца, зараз такая асабліва актуальная, бо яна ў пэўным сэнсе звязана з міграцыяй, з нашымі пошукамі тоеснасці. Тое, што мы зараз назіраем на мяжы, я думаю, што так абвастрыла нашы пачуцці на гэты конт. Як з'явілася ў цябе ідэя гэтай кнігі? Гэта нават не кніга. У мяне ёсць бабка. Ну, не тое, што памерла, яна ў мяне заўсёды ёсць. І ўсяму, што я ў жыцці добрага навучылася, і злога, але глыбокага, я навучылася ад яе. Пачуцця гісторыі, пачуцця рэчаіснасці, пачуцця беларускасці я навучылася ад яе. І, канешне, я заўсёды хацела напісаць штосьці пра гэта. Потым, калі я пачула, што ЮНІСЕФ прапанаваў бабак, бабулек лічыць перадачай вуснай спадчыннасці і перадачай чалавечнасці, перадачай традыцыі, я зразумела, што я павінна напісаць пра беларускіх бабак, таму што яна была не адна, таму што я такіх бабак сустракала вельмі многа. Дзяды паміраюць рана, і дзяды не цікавяцца такімі дробнымі рэчамі, якімі цікавяцца бабулямі. Такімі духоўнымі. Такімі духоўнымі. Дзяды фасолю, напрыклад, не перабіраюць, замоваў рэдка ведаюць, так? І гэтак далей. І вось я жыла гэтым. Потым, калі я... Любанскі раён, ён жа ж абсалютна унікальны. Я хацела апісаць усё, што я там дасведчыла, як у кроплі вады. Пра ўсе 119 і 117 беларускіх раёнаў можна напісаць такую кнігу. Вось я і напісала. Это хутчэй за ўсё не кніга, а адкрытая жывая гаворка. Вельмі цікава, у апісанні кнігу тваю называюць балотнай казкай. Я сама гэта прыдумала. Балотная казка, як пішуць аўтары гэтых рэцэнзіяў, таму што, відаць, засмоктавая, як багна, як балота. Кажуць, што вельмі лёгка чытаецца кніга, што яна мае сапраўды такую магію ў сабе. Як каму, некаторыя кажуць, што вельмі вострая дэпрэсія і нават непрыязь да аўтаркі з'явілася. І я паважаю ўсе рэакцыі. Важна выклікаць пачуцці. Хацелася б, але абыякавасць таксама, дзякуй за абыякавасць. Гэта азначае, што чалавек не зазнаў таго досведу, які выкладзены ў гэтай кнізе, і я за яго шчыра рада. А раскажы адну каротенькую гісторыю з кнігі. Можа, штосьці прыходзіць у галаву. Ведаеш што? Мне вельмі падабаецца прозвішча чекіста. Лазівулькін. Гэта як перароблены Вельзевул, але гэта сапраўднае прозвішча, якое ёсць у архівах. Ён займаўся канваіраваннем, ён займаўся гібельнасцю людзей. Ён многіх людзей прывёў у смерць, жорсткую смерць. І сам атрымаў жорсткую смерць. І гэтая гісторыя мне падабаецца як навука. Я пастаянна думаю пра Лазівулькіна. Вось. Бадай, што гэтая гісторыя мяне найбольш уразіла.
І яшчэ мяне ўразіла, ведаеш, як у нашым Любанскім раёне вынайшлі забіваць габрэяў. Яны паклалі жалезную платформу і завялі іх на платформу і ударылі токам. Это чыста любанская вынаходка. Яна не прынялася, таму што потым аказалася, што лепей рабіць гэта газам. Верагодна, страшныя рэчы нас паражаюць нашмат болей, чым светлыя. Таму што ад іх хочацца адпіхнуцца і ўсплыць да светлых. Зараз мы у якім прамежку нашай гісторыі? Мы яшчэ да дна не дабраліся, мы ўжо вельмі блізка дна. Таму што мы бачым канцэнтраванае, глыбокае, чорнае, як смала зло, персаніфікаванае зло. І мы можам бачыць, як чалавек ператварыўся ў жывое зло. Але мне здаецца, што мы вельмі хутка пачнем усплываць угару. Кніга называецца «Па што ідзеш, воўча». Дык па што ідзе воўча? Па апошняе, это ж аўтэнтычная беларуская прымаўка. Ведаеш, у Бібліі ж ёсць такое, што багатаму дадасца, а ад неімушчага адымецца. Вось воўчай гісторыя, ён ідзе па апошняе. А ці аддамо мы гэтага апошняе? Ці не аддамо мы гэта апошняе? Я думаю, што не аддамо. Да і мы і самі добрыя ваўкі. Беларусы не святыя. Беларусы такія ж, як і ўсе. Я думаю, у нас яшчэ багата такой працы па разуменні таго, якія мы насамрэч, па перажыванні гэтых траўмаў, якія мы ўсе атрымалі за мінулы год. Дзякуй табе за такую кнігу, якая дапаможа нам, я думаю, знайсці нейкія інсайты кожны ў сабе. Абяцаю, што прачытаю бліжэйшым часам. Яшчэ раз шчыра віншую. Мне вельмі прыемна, шчыра радая за цябе. І спадзяюся, што ў хуткім часе мы пачуем і аўдыёбук. Пачуем. Паша сказаў, Паша зробіць. А хто будзе чытаць? Ведаеш нейкі голас? Яшчэ не ведаю, але Еўрарадыё сказала, што яно абавязкова са мной параіцца. Я б хацела які-небудзь глыбокі жаночы голас. І я ведаю, што на Еўрарадыё працуюць спецыялісты, і абавязкова падбяруць тое, што трэба. Цудоўна. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз віншуем з узнагародай. Ева Віжнавец, аўтарка кнігі «Па што ідзеш, воўча», лаўрэатка і пераможца прэміі «Гідройця» завітала да нас сёння ў студыю. А мы пераносімся на іншую тэму. Гарадзенскі пенсіянер Юзеф Нямера абараняў жанчыну ад гвалту Амапу. Выпадкова штурхнуў аднаго з так званых сілавікоў. За гэта Юзефа абвінавацілі ва ўдзеле ў масавых закалотах і гвалту ў дачыненні да супрацоўніка МУС. Як вынік, зняволення на год і 6 месяцаў калоніі агульнага рэжыму. У турме трэба перш за ўсё заставацца чалавекам. Усе аб'ядноўваюцца, разумеюць, што нам трэба выжыць разам. Толькі салідарнасць. Шановне господарство, дякую вам вялікі. Я сачу за вашими каментарамі. Я пытала вас, якая ваша улюбёная кніжка Владимира Караткевича. І вы пішаце: «Каласы пад серпом твоим, Христос приземліўся гародні, сівая легенда. Каласы пад серпом твоим, дзікае паляванне караля Стаху, маці ветру таксама». Так што дзякую вам вялікі за тое, што прымаеце ўдзел у нашым эфіры вельмі актыўна. Мы змяняем тэму на тэму мігранцкую. Калі можаце, ісці ідзіце. Лукашенко сустрэўся з мігрантамі, якія знаходзяцца ў транспартава-лагістычным цэнтры ля беларускага памежнага пункту пропускі Брузгі. Лукашенко сказаў, што адпраўляць мігрантаў на радзіму гвалтоўна ніхто не будзе. Гэтаксама, як не будзе і перашкаджаць ісці ў Еўропу. Паводле Лукашэнкі, мігранты, якія цяпер знаходзяцца ў Беларусі, гэта невялікая нагрузка для Нямецчыны. Але, цытата, блакуюць усё палякі. Лукашенко заклікаў улады Польшчы прапусціць мігрантаў праз сваю тэрыторыю. Я смотрю дальше. Если мы сейчас не решим в Беларуси проблему беженцев,
она будет на порядок мощнее не только весной, но и зимой. Мы понимаем, что сюда хлынет огромное количество беженцев, и сдержать их на границе будет невозможно. Поэтому надо сейчас, пока эта проблема не разрослась, ее ликвидировать, ее надо решить. Если они, и немцы, и поляки, меня сегодня не услышат, я не виноват. Мы будем с вами делать все то, чтобы выполнить ваши пожелания. Это не популизм. Будет так, как мною здесь сказано. Ці будзе так, як сказаў Лукашенко, мы за гэтым будзем сачыць, але пакуль не выглядае на тое, што яго атрымоўваецца. Пяты пакет санкцый супраць акурат яго амбасадары краінаў еўразвязу прымуць ужо ў наступную сераду. Пра гэта паведамляе карэспандэнт радыё «Свабода» Рыкард Юзвек, які заўсёды мае досыць дакладныя інсайты з Брусэлю. А ў пакеце 28 фізічных і юрыдычных асобаў. Гэтая навіна з'явілася праз 2 дні ад выступу Святланы Ціханаўскай у еўрапейскім парламенце. Александр Лукашенко сёння залез на паддоны выступу перад мігрантамі і палічыў, што на ўтрыманне турыстаў Беларусь ужо выдаткавала больш за 12 мільёнаў долараў. Дыктатар чакае кампенсацыі. А чаго чакаць у развіцці гібриднай атакі, абмяркую з нашымі экспертамі. Марыяй Аўдзеевай, дырэктаркай па даследаванням Еўрапейскай экспертнай асацыяцыі. Добрый вечар, Марія. Добрый вечер. А таксама палітолагам Вадзімам Валавым. Добрый вечер, Вадим. Добрый вечер. Разрешите первый вопрос. Я задам Марии. Мария, мы уже определенное время наблюдаем за тем, как развивается вот эта гибридная атака Александра Лукашенко на границе Евросоюза. Вот в каком пункте мы сейчас? Мы уже были на пике и уже потихонечку пошли на спад, или все-таки еще нам дадут жару, скажем так? Я думаю, что пиковый период еще не пройден. То есть те атаки, когда Беларусь и граница были во всех новостях, и когда внимание всех было приковано к границе, это было всего лишь одним из этапов. Это было звеном в цепочке. Одновременно с этим мы видели и усиление напряжения по другим направлениям. И если мы принимаем во внимание и понимаем, что атака мигрантами – это одна из тактик Кремля для того, чтобы максимально усилить напряжение по всем сферам, это такая же составляющая, как, например, полеты военной российской авиации на территории Беларуси, это торги за запуск Северного потока, это шантаж Европы газом, а Украины поставками энергии, то это всего лишь составляющая, и в дальнейшем и Лукашенко, и Путину выгодно иметь постоянно эту ситуацию на границе для того, чтобы в нужный момент ее активизировать. И мы, в общем-то, видим и по сообщениям польской погранслужбы о том, что в течение всего этого времени каждый день, я смотрю, не меньше 200 человек, они сообщают, пытаются прорваться через границу, причем уже по другим направлениям. То есть это говорит о том, что, в общем-то, они рассосредотачиваются, что может быть даже хуже, потому что когда все мигранты находились в одном месте, то контролировать их, в принципе, держать границу, наверное, было легче, чем если они сейчас будут небольшими группами, ну как небольшими, 200 человек – это значительная группа, пытаться прорываться по другим направлениям. Вадим, что говорят в Литве по поводу вот этой гибридной атаки Александра Лукашенко? Мы понимаем, что на границе с Литвой масштаб этой атаки слегка меньше, чем в отношении с Польшей, но тем не менее вас тоже очень сильно затронула эта проблема, и на самом деле вот литовские власти, они достаточно жестко реагируют, и даже сегодня глава Министерства иностранных дел Литвы Габриэлис Ландсбергис заявил про то, что может инициировать международный судебный процесс против Лукашенко. Вы считаете, правильно действуют литовские власти? Я бы сказал, еще можно добавить то, что сегодня министр внутренних дел также заявила о том, что могут быть закрыты пограничные пункты контроля на границе с Белоруссией и Литвой. То есть позиция Литвы по отношению к действиям Беларуси, она является достаточно жесткой.
Насколько это решает проблему, сказать трудно, но просто Литва вот придерживается такой политики максимального давления на белорусский режим, считая, что именно это должно принести пользу. И в первую очередь проблему мигрантов должна решать Европа со своей стороны без какого-либо диалога с Белоруссией, который только легитимизирует белорусский режим. Мария, мы видим, как накаляется ситуация тоже и на белорусско-украинской границе. Мария находится в Украине и является украинской эксперткой, так что вы наверняка знакомы с этой ситуацией. Даже вот сегодняшняя информация, что на границе с Россией и Беларусью нашли какой-то арсенал, даже с тепловизорами, то есть это какая-то новая информация. Мы следили также за тем, что там идет концентрация войск вблизи украинской границы. Есть ли признаки того, что действительно вот эта гибридная атака будет перекинута, не только рассредоточена по границе с Польшей, но также перейдет и на украинскую границу, к чему, в принципе, Украина начала готовиться? Да, вы совершенно правы. Украина начала к этому готовиться. В принципе, здесь нужно, конечно, понимать, и мы это понимаем, что основной целью мигрантов является все-таки Германия, что Польшу они рассматривают, и они об этом прямо говорят, как промежуточный маршрут. И поэтому Украина для них логистически не очень интересна, потому что это удорожает все. Они и так уже потратили немалые деньги для того, чтобы приехать в Беларусь и дальше перебираться в Германию. И граница Украины, в принципе, сложно проходимая. То есть там леса, болота, им физически не так много мест, где они могли бы эту границу преодолеть, и после этого им все равно нужно каким-то образом пытаться проникать в Польшу, если пытаться моделировать эту ситуацию. Поэтому украинские силовики проводили выездное заседание на приграничном регионе. Я знаю о том, что там и усиленные меры безопасности, и усилены границы, и говорят о том, что еще будут это продолжаться, то есть там и дроны привлекаются, и количество людей на этих местах. То есть Украина, в принципе, понимает, в каких местах могут быть предприняты попытки прорвать границу, потому что, как я говорю, что их не так много. Большая часть этой границы – это болотистые, лесистые места. Вот. Но, тем не менее, большую угрозу представляет то, что, в принципе, увеличивается опасность военная со стороны Беларуси, потому что у Лукашенко очень изменилась риторика, он стал неоднократно говорить о том, что каким-то образом оружие, вооружение с Донбасса поставляется туда мигрантам, хотя все прекрасно понимают, что Донбасс не граничит с Беларусью, и что единственный путь, которым оно, если туда и может поставляться, это через границу с Россией, которая является неконтролируемой. Вот. Поэтому то, что вспоминается Донбасс, оружие, об этом Лукашенко говорит постоянно. Он неоднократно заявлял о каких-то схронах, которые были найдены на границе. Тут появляется вопрос, а каким образом тогда выполняют службу пограничники белорусские, если они позволяют провозить оружие через собственную границу, если такие факты все-таки есть. То есть как оно там оказывается. Поэтому это, конечно, все похоже на инспирированные какие-то провокации, которых, я думаю, мы еще увидим много. И в целом, в чем нехороша ситуация, это то, что постоянно нагнетается ситуация, и ее нужно рассматривать в комплексе вместе с тем, что мы слышим сейчас постоянные заявления со стороны Лукашенко о том, что при поддержке России вот они готовятся к тому, чтобы отражать атаки НАТО, какие-то несуществующие, то есть готовятся отражать агрессию непонятно от кого. Вадим, вот хотела бы спросить вас, насколько вы собираетесь, Литва собирается атаковать, и НАТО собирается атаковать Беларусь, Россию? Вообще, есть ли смысл говорить о том, что есть какая-то угроза со стороны НАТО? Потому что все-таки 4-ю статью трактата НАТО пока еще не привели в действие. Консультации какие-то начались, но тем не менее, вот есть ли это угроза со стороны НАТО? Мне кажется, я все время об этом говорю, разговоры с обоих сторон относительно того, что Россия собирается нападать на НАТО, о чем говорится в Польше, в Литве, в других странах Балтии, точно так же, как и что НАТО собирается нападать на Россию, они абсолютно беспочвенны.
И в первую очередь это делается больше с учетом каких-то политических или экономических интересов, например, военно-промышленного комплекса. Поэтому я не вижу перспектив у темы нападения России на НАТО или НАТО на Россию. Ну, то есть в экспертной среде мы понимаем, что эта тема, она далека от реальности, но тем не менее диктатор использует ее для своих целей, чтобы запугать тех людей, которые поддаются еще каким-то образом на пропаганду. Я бы хотела показать вам небольшое видео, как мигранты пробовали перебраться с Беларуси у Литву у причепе грузовика. И учора пасля обеду литовские помежники у Медзяника спынили вось грузовик на белорусских номерах. Давайте поглядим вось про новый шлях мигрантов у Литву. Смотрите, короче, нашли, Рудольф под пломбой ехал, открыли дверь, а там 2 гастарбайтера сидит внутри. Смотри, прибежали погранцы эти, сейчас его стволы достают, сейчас будет кино. Опа, здрасте, удобно вам? Удобно. Ласты закрутили, мордой в пол, сопротивляются. Все, рулю на. Бедолага, пацан с Рудольфа. Будут песни петь, похоже. Громким голосом. Бедный хлопец. Сейчас разворот, проблемы и все дела. Сумочки пошли. Все, братан, машине, маши. Сейчас, походу, будет у тебя тут полный фул. Скотчем сейчас руки скрутят. Вот такая вот у нас веселая работенка, ребятки. Вот такая веселая работенка, як мы бачили. Это видео мы отрымали от наших коллег из нашей Нивы. Вадим, еще хотела бы к вам вернуться. Александр Лукашенко пытается получить максимальные выгоды из этой ситуации, которую он сам создал на границе. И вот он уже заявляет о том, что потратили на мигрантов 12 миллионов долларов. Это вообще реально, как вы считаете? И за что эти 12 миллионов? Вообще, это какие-то реальные цифры? Смотреть, тут на что там именно тратились, возможно, смотря как расходовать эти средства. То есть нам, если не предоставляются конкретные строчки расходов, то трудно говорить, обоснованно это, не обоснованно, но в принципе содержание мигрантов это не дешевое удовольствие. Но с другой стороны, как бы суммы могут быть и завышены, чтобы создать, так сказать, определенный информационный фон. Но опять же повторюсь, что чтобы делать какие-то выводы, нужны конкретные цифры и доказательства. И все время еще белорусские власти тоже говорят о том, что им обещали вот дать деньги на содержание иммигрантов, и вот Евросоюз не дает. Вот правильно, Мария, что Евросоюз не дает денег Александру Лукашенко на содержание иммигрантов? Если говорить о деньгах, то те расследования первоначальные, которые были по поводу притока мигрантов, вернее не притока, а организованного Лукашенко привоза мигрантов в Беларусь, то на этом хорошо зарабатывал сам режим. То есть люди платили не $1000 за то, чтобы попасть на территорию Беларуси, чтобы дальше пробираться в страны ЕС, в Польшу, в Литву. Поэтому на этом все хорошо зарабатывали. И сейчас то, что была информация о том, что те люди, которые продают что-то мигрантам, которые там бизнес организовали на границе, что они также эту ситуацию используют для того, чтобы заработать. В принципе, в этом ничего плохого нет, в желании заработать, но почему тогда вопрос только в этом обвиняется Евросоюз, который здесь вообще ни при чем. То есть они находятся на территории Беларуси, их полностью контролирует Беларусь, они находятся под постоянным контролем белорусских пограничников и других силовиков. То есть в чем вопрос к Евросоюзу, здесь как бы совсем непонятно. При этом Лукашенко постоянно пытается сместить акценты и уйти от того, что он создавал условия для того, чтобы эти люди смогли попасть в Беларусь, и эти условия были супер благоприятными, потому что им выдавались визы, потому что были организованы дополнительные рейсы, они постоянно туда
сотнями доставлялись. Вот. И теперь предъявлять претензии к Евросоюзу, потому что их должны содержать, но это по меньшей мере странно. Да, там были идеи, что давайте сделаем так же, как в Турции, но на самом деле, потому что Турция, Евросоюз дает деньги на содержание мигрантов, но на самом деле он же их дает не напрямую правительству, он их вкладывает в инфраструктуру, которая обеспечивает мигрантов. То есть если Лукашенко хочет пойти по этому пути, поселить их у себя, создать для них школы, детские сады, больницы дополнительные, то, возможно, как бы он будет об этом разговаривать. Но пока что я вот со стороны белорусской власти этого не вижу, а вижу только претензии и попытки информационных манипуляций, которые им достаточно хорошо удаются. Спасибо вам большое за ваш комментарий. С нами на сувязі была Мария Авдеева, директорка по даследаванням Еўрапейскай экспертнай асацыяцыі, а таксама Вадзім Валавы, палітолог з Літвы. Дзякуй вам вялікі, што знайшлі для нас час увечары паразмаўляць пра гэту вельмі важную балючую тэму. А тым часам каля 1000 іракцаў, які спрабавалі трапіць у Еўрасаюз, па беларускім маршруце вярнуліся дадому на так званых эвакуацыйных рэйсах з Менску. Людзі засмучаныя, траўмаваныя, некаторыя кажуць, што беларускія сілавікі вельмі дрэнна да іх ставіліся, не давалі ежы, збівалі і пагражалі нацкаваць сабак. Мы перабывалі на літоўска-беларускай мяжы 14 дзён. Нас там трымалі, нам давялося заплаціць шмат грошай, каб вярнуцца ў Менск. Мы прабылі там 18 дзён, але ежы ў нас было толькі на 4. Такім чынам мы былі без ежы на працягу 14 дзён. Беларусы прымушалі нас пераходзіць на літоўскі бок. Кожны бок гуляўся з намі, як з футбольным мячом. Я сапраўды шчаслівая, таму што магу вярнуцца дадому. Я не хачу зноў ісці гэтым шляхам. Я не виноват. Пакуль некаторыя думаюць, ці прышчапляцца, вірус не чакае і мутуе. Яшчэ не так даўно мы расказвалі пра небяспечны штам Дельта, а ўжо цяпер Сусветная арганізацыя аховы здароўя правяла экстранную нараду ў сувязі з новым афрыканскім штамам. Нягледзячы на высокі ўзровень вакцынацыі ў Еўропе, уводзяцца экстранныя меры, як локдаун у Аўстрыі, абавязковае нашэнне масак на вуліцах ці падвойная кавідная ідэнтыфікацыя, калі пры сабе неабходна мець і пашпарт кавідны і актуальны тэст. Сітуацыю абмяркуем з Іванам Вайтовічым, былым галоўным санітарным лекарам Менску. Вітаю вас, спадар Іван. Вельмі радая вас бачыць у нашай студыі, але сітуацыя, канешне, вельмі сумная. Я вот хацела бы нават сама разабрацца і зразумець. Я толькі што вярнулася з паездкі, дзе наведала і Аўстрыю, і наведала Францыю, дзе розны падыход трошкі да таго, што адбываецца кавіднай сітуацыі. І вось калі ў Аўстрыі вельмі жорстка, там трэба, там людзі ледзь не кожны дзень тэстуюцца, нягледзячы на тое, што таксама высокі ўзровень прышчэпак і ў Францыі, там больш за 85% насельніцтва прывіты, тым не менш ідзе хваля. Вось чаму так адбываецца? То прышчэпкі нас не ратуюць, ці як да гэтага ставіцца? Ну, наконт прышчэпак, то прышчэпкі не заўжды ратуюць, але забяспечваюць, пробачьте, буду по-российски, они хотя бы помогают не попасть в реанимацию и не получить тяжелые осложнения. Поэтому здесь по-прежнему важно помнить и делать все возможное, чтобы привиться, вот, и соблюдать вот эти все меры, которые для обеспечения защиты от передачи вируса. Вот, это и маски, и дистанцирование, и опять же, обработка рук и другие меры.
Вот это все актуально. То есть в все настоящий актуальна. То момент. бок прышчэпкі дзейнічаюць, просто мы хварэем больш лёгка, Так. але ковід з намі застаецца і мутуе. Важнае пытанне. Ці прышчэпкі дзейнічаюць таксама на вось гэтыя новыя штамы, ці зусім не? Я думаю, што зараз на гэта пытанне ніхто не можа адказаць, таму што вось гэта інфармацыя пра новую мутацыю Так, яна яшчэ вельмі віруса, такая яна недаследаваная. недаследаваная. І зараз вядома, што і Нацыянальны інстытут нагляду за інфекцыйнымі захворваннямі Южнай Афрыкі праводзіць даследаванні, так ва ўсім міры у свеце робяць гэтыя даследаванні. Але пакуль што гаварыць, што там гэты вірус неяк адрозніваецца, ці ён там вызывае нейкія іншыя сімптомы, вось пакуль што рана. Вось мы будзем назіраць за гэтым і даведаемся, я думаю, што праз некалькі тыдняў. А давайте цяпер паслухаем прадстаўніка Сусветнай арганізацыі здароўя, таксама міністра аховы здароўя Паўднёвай Афрыкі, што яны думаюць пра новы штам коронавірусу, можа трошкі праясняць нам сітуацыю. Папярэдні аналіз паказвае, што гэты варыянт мае вялікую колькасць мутацый, якія мы будзем вывучаць. Спатрэбіцца некалькі тыдняў, каб зразумець, як дзейнічае новы штам. Даследнікі працуюць, каб лепш зразумець мутацыі, што яны патэнцыйна азначаюць, наколькі трансмісійны ці вірулентны гэты варыянт і як ён можа паўплываць на дыягностыку, тэрапію і вакцынаванне. Гэты варыянт B11529 распаўсюдзіўся з дзіўнаю хуткасцю. Новая мутацыя, новы варыянт – гэта сур'ёзная праблема, якая цяпер выклікае ўспышку захворванняў. У выходныя мы правядзем паседжанні рады ў справах каронавіруса пры ўрадзе і кабінеце міністраў, каб абмеркаваць магчымыя наступствы новай сітуацыі. Спадар Іван, вось як хутка распаўсюджваюцца вірусы? Вось зараз мы кажам пра тое, што гэты вірус недзе ў Афрыцы. Як хутка ён можа дайсці да Беларусі? Цяжка тут... Я разумею, што цяжка прагназаваць, тым не менш, гэта хіба што досыць хуткія тэмпы, так мне падаецца. Я думаю, што так, як адбывалася ад пачатку гэтай інфекцыі, але мы ведаем, што і дельта ён стаў больш заразны. І тое, што зараз гавораць пра новы штам, што ён таксама адрозніваецца вось такой заразнасцю вялікай. Куды ўжо больш заразна? Вось гэты вірус так мутуе, што навукоўцы не паспяваюць за ім, так? Паспяваюць, але мы бачым, што вірус мутуе, і што будзе ў заўтрашнім дні, мы не ведаем. Але вось тое, што мы можам рабіць, кожны з нас у гэты момант, гэта клапаціцца пра сваё здароўе. Дарэчы, так, давайте пра гэта паразмаўляем, бо я таксама размаўляла з людзьмі, якія супраць прышчэпак. Яны кажуць, маўляў, пра тое, што усе кажуць рабіць прышчэпкі, а ніхто не кажа пра тое, што варта клапаціцца пра здароўе, каб наш імунітэт сапраўды сам мог абараняцца. Вось якія вашыя парады на гэта конт? Парады і прышчэпкі, і трэба клапаціцца пра сваё здароўе. Трэба памятаць, што і стрэс, і добры сон, рэжым дня, харчаванне, што ўсё гэта спрыяе, і актыўнасць, хадзіць па вуліцам, дыхаць паветрам, праветрываць памяшчэнне. Все это помогает защититься от любой болезни. Быть здоровым и поддерживать состояние здоровья – это обязательное условие для профилактики любой болезни. Поэтому обязательно нужно помнить о простых правилах. И они действуют в отношении ковида. И не только. И не только. Потому что ковид – это не отдельная хвороба. И хочу сказать, что и коллеги мои отзываются, которые сейчас работают в системе здравоохранения Республики Беларусь, они наблюдают, что те меры, которые применяются в отношении ковида, они повлияли на другие инфекционные заболевания. Люди стали более грамотными в отношении своего здоровья, в отношении профилактики болезни. Они чаще моют руки, они заботятся о ближних, соблюдают респираторный этикет. То есть они научились. Если раньше до ковида было по-другому. Сейчас ситуация изменилась. Люди стали более ответственными в отношении собственного здоровья и здоровья ближних. Поэтому сейчас наблюдается спад по инфекционным заболеваниям по другим. Я думаю, тут можно
изучить и увидеть, что на самом деле вот есть влияние такого правильного поведения людей. Ну, я так само зауважила, што ну, раней, калі было так, калі ты там трошкі захварэў, то ўсё роўна ідзеш на працу, альбо там дзіцё ўсё роўна ідзе в школу. А цяпер мы разумеем, што гэта можа быць сапраўды небяспечна, бо мы не заўсёды перакананы, ці гэта кавід, ці гэта не кавід. І разумеем, што лепей застацца дома, калі штосьці не так. Так. Я думаю, што гэта добра, таму што калі ты застаўся дома і у цябе ёсць нейкія сімптомы, і ты не ведаеш, што гэта, вось, гэта можа быць кавід, гэта можа быць іншы вірус рэспіраторны. Вось. Але калі ты застаешся дома, то ты не нясеш гэты вірус у свой калектыў, дзе ты працуеш, ці да сваіх сяброў, сваякоў і так далей. Вось гэта добра. Як вы ставіцеся да таго, што каб рабіць прышчэпкі дзецям? Ці гэта ўжо той момант, калі трэба пачаць гэта рабіць? Ну, я думаю, што тут патрэбна такое узважлівае вырашэнне. Бо Pfizer ўжо дапусцілі да вакцынавання дзяцей, я бачыла інфармацыю. Але вось наколькі на вашы адчуванні варта гэта рабіць? Ну, я думаю, што трэба глядзець на сітуацыю, як ідзе інфекцыйны працэс, як хварэюць дзеткі, вось, і глядзець, каб ну, не перабольшваць эту меру. Зразумела, што гэта можа дзесьці дапамагчы стрымаць эпідпрацэс, але важна разумець, што дзеці, што гэта патрэбная мера. Калі дзеці хварэюць лёгка і не хварэюць цяжка, то, напэўна, ну, на мой погляд, ну, варта пачакаць. Што можа пераканаць беларусаў часцей рабіць прышчэпкі? Бо ўсё ж такі беларусы не перакананыя, што варта ад ковида менавіта. Что может их убедить делать вакцинацию? Ну, я думаю, что было бы хорошо, чтобы было больше доброго примера в этом отношении. Чтобы ну, такие видные люди в стране, они показывали свой личный пример в отношении вакцинации. Так, як это робіў Джо Байден, напрыклад, Ну, так, які вакцынаваўся, і все показалі гэта, то бок чалавек у досыць сталым ужо ўзросце, ён не пабаяўся, зрабіў гэтую прышчэпку. Мы ведаем таксама, што зараз ідзе праца офісу Святланы Ціхановскай па тым, каб Сусветная арганізацыя здароўя і Еўросаюз, Еўразвяз паставілі ў Беларусь 1 мільён вакцынаў вось заходніх, якія прымае ўвесь свет. Паглядзім, што з гэтага атрымаецца, ці беларускія ўлады прымуць такі каштоўны падарунак. Але я думаю, што калі б гэта адбылося, то шмат беларусаў вырашылі прывіцца. Бо ёсць яшчэ такі недавер да спутніка, да кітайскай вакцыны. Вось. А калі б з'явілася заходняя вакцына, то я думаю, што шмат людзей прышчепіліся б, потому што больш даверу. Дзякуй вялікі. Іван Вайтовіч, былы галоўны санітарны лекар Менска, завітаў да нас сёння ў студыю. Мы паразмаўлялі пра то, як засцерагчыся ад ковіда, ці варта шчапіцца. А сёння дзень удзячнасці, які ўзначылі маштабным парадам у Нью-Йорк. Вось, дарэчы, давайце з вамі паглядзім, як ён праходзіць у ковідных умовах, бо ён з'яўляецца найважнейшай святочнай традыцыяй, за трансляцыяй якой назірае кожны год 50 мільёнаў чалавек. І прайшоў гэты парад у 95-й раз. Відэа з Нью-Йорку ўжо праз імгненне. Я, Аліна Коўшык, на гэтым з вамі развітваюся. Да сустрэчы заўтра. Перадаю эстафету Александру Пуціле і аб'ектыву. Не пераключайцеся.
Затрыманая разам з мужам у аэрапорце Менск журналістцы Ірыне Слаўнікавай з 30 кастрычніка двойчы давалі па 15 сотняў арышту, склаўшы пратакол за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Арышт мусіў скончыцца ў нядзелю о 12 гадзіне, але адпускаць Ірыну і яе мужа Александра не збіраліся. Больш за тое, цяпер хочуць судзіць паводле крымінальнага артыкулу 342 арганізацыя дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Пакаранне паводле гэтага артыкулу 4 гады за кратамі. В эфире «Объектив». Меня зовут Александр Путила. Добрый вечер. Лукашенко пужая непослухмяный Захад. Если мы сейчас не решим в Беларуси проблему беженцев, она будет на порядок мощнее. Ковид не стамляецца мутаваць. Спатрэбіцца некалькі тыдняў, каб зразумець, як дзейнічае новы штам. ТикТок-сериал про Голодомор. Начали ценить те крошки хлеба, которые часто мы уже можем что-то выкидывать с еды. Раньше такого не было. Больше 8 тысяч спробаў нелегальна мінуць беларуска-польскую мяжу зафіксавалі польскія памежнікі з пачатку месяца. Штоночы мігранты штурмуюць мяжу пры дапамозе беларускіх сілавікоў. Нямецчына чарговы раз абвергла інфармацыю, што гатовая прыняць да 2000 мігрантаў. Лукашенко ж абяцае мігрантам спрыянне ва ўсім. Працягне тэму Ірына Дарафійчук. Места хватает сейчас этого или не хватает для того, чтобы разместиться? На пачатку тыдня вінаваці ў міжнароднай арганізацыі ў тым, што прыязджаюць да мігрантаў пакрасавацца ды, цытата, «за нос дзіця пачасаць». А напрыканцы тыдня і сам прыляцеў у Брузгі. Александр Лукашенко наведаў лагістычны цэнтр для польскай мяжы, у якім утрымоўваюцца каля 2000 мігрантаў. Там яго сустрэла ўдзячная публіка. Мы хочам з'ехаць, хочам трапіць у іх асяродкі, у заходнія, адкрыць там асяродкі, а мы пакінем гэтыя джунглі, памежны лес птушкам. Лукашенко заявіў мігрантам, што прымусовай рэпатрыяцыі не будзе і паабяцаў не лавіць на мяжы, ды спрыяць, нават калі гэта будзе кепска для суседніх краінаў, а заадно і прыгразіў суседзям. Если мы сейчас не решим в Беларуси проблему беженцев, она будет на порядок мощнее не только весной, но и зимой. Мы понимаем, что сюда хлынет огромное количество беженцев, и сдержать их на границе будет невозможно. Мігранты не спыняюць спробаў трапіць у аб'яднаную Еўропу. Міністэрства ўнутраных справаў Літвы заявіла, што магчыма закрые пункты пропуску на мяжы з Беларуссю, бо ў апламбаванай беларускай фуры памежнікі выявілі 4 уцекачоў. Гэты чалавек, спадар Лукашенко, абсалютна непрадказальны, і мы не ведаем, што можа прыйсці яму ў галаву. Нашая мэта – аказаць ціск як на еўразвяз, так і на ўсіх іншых узроўнях. Каб спадара Лукашенко, які арганізаваў весь гэты міграцыйны крызіс, прыцягнулі да адказнасці. Цягам сотняў літоўскія памежнікі не пусцілі ў краіну 29 асобаў, якія спрабавалі нелегальна перайсці мяжу. Пра 217 такіх спробаў заявіла Польшча. Між іншага, група з 200 асобаў чарговы раз безвынікова штурмавала беларуска-польскую мяжу. На заходзе Польшчы у цэнтры для мігрантаў, што ў мястэчку Вэнджын, адбыўся бунт. Мігранты патрабавалі паляпшэння ўмоваў утрымання або пераводу ў Нямецчыну ці Ірак. У вайсковых казармах пад вартай утрымліваюцца каля 600 мужчынаў, якія чакаюць рашэння пра наданне статусу уцекача ці ўжо атрымалі адмову. Учора агрэсія павялічылася. Гэтыя асобы выкарысталі мэблю, тое, што было ў пакоях, бо ў іх няма небяспечных прыладаў, і пачалі нішчыць памяшканні. Між іншага выбілі шыбы. Мы пачалі перамовы, выклікалі на дапамогу паліцыю, пажарную службу. Пасля гэтага мужчыны пераканаліся, што трэба супакоіцца і далей чакаць адміністрацыйных рашэнняў. Яшчэ каля 600 асобаў сёння ўначы вярнуліся ў Ірак з Беларусі на 2 рэйсах іракскіх авіялініяў. Чарговыя 2 гуманітарныя рэйсы, на якіх змогуць вылеціць да 800 чалавек, Менскі аэрапорт анансаваў на сёння і заўтра. Ірына Дарафійчук, Белсат. У шэрагу краінаў зрабілі больш жорсткімі правілы ўезду з поўдня Афрыкі, бо ў паўднёвай афрыканскай рэспубліцы зарэгістраваны новы варыянт каронавіруса B11529. Ён мае неймаверную колькасць мутацыяў, 32 з вядомых нам 50, таму выклікае непакой у адмыслоўцаў. Уздзеянне гэтага штаму будуць назіраць, аднак навукоўцы ўжо сёння кажуць, што ён можа аказацца больш заразным за дэльту. Пра цячэнне пандэміі ў свеце Юлія Цяльпук.
Новы варыянт віруса з 50 вядомых даследнікам мутацыяў мае ажно 32. Выявілі брытанскія навукоўцы, назіраючы за геномамі каронавірусу падчас успышкі хваробы ў паўднёвай Афрыцы. Перадалі звесткі тамтэйшаму міністру аховы здароўя Джоу Фала. Новая мутация, новый вариант – это серьезная проблема, якая теперь выкликае успышку захворвання. У выходные мы проведем паседжанне Рады ў справах коронавируса при Ўрадзе и Кабинете министров, каб абмеркаваць магчымыя наступствы новой ситуации. Мутаваны вірус выявілі пакуль менш чым у сотні асобаў. Назвалі варыянт B11529. Хоць новым штамам яго лічыць заўчасна, лічаць у Сусветнай арганізацыі здароўя, якая пасля ранішняга спаткання склікала нараду тэхнічнай кансультатыўнай групы па эвалюцыі вірусаў. Папярэдні аналіз паказвае, што гэты варыянт мае вялікую колькасць мутацый, якія мы будзем вывучаць. Спатрэбіцца некалькі тыдняў, каб зразумець, як дзейнічае новы штам. Даследнікі працуюць, каб лепш зразумець, як мутацыі могуць паўплываць на нашу дыягностыку, тэрапію і вакцынаванне. Гэты варыянт B11529 распаўсюдзіўся з дзіўнаю хуткасцю. Шэраг краінаў абмежавалі ўезд з паўднёвай Афрыкі. Іспанія, Ірландыя, Бельгія, Нідерланды, Чэхія, Італія, Аўстралія, Вялікая Брытанія і іншыя. Паколькі новы варыянт толькі пачаў распаўсюджвацца, спрабаваць мем даць яму ацэнку, каб ведаць, з чым насамрэч мы сутыкнуліся. Так што галоўны мэсэдж сёння ў тым, што мы мусім ведаць ворага, каб з ім змагацца. Еўракамісія заклікала ўсе 27 краінаў еўразвязу прыняць супольныя захады бяспекі, прыпыніць усе рэйсы з паўднёвай часткі Афрыкі, прымаць адтуль толькі сваіх грамадзянаў, якія па прыбыцці маюць прайсці абследаванне. У апошнюю хвіліну ўдалося вярнуцца, гэта стрэсуе, але што зрабіць? Гэта як гуляць у шахматы. Цешуся, што я тут. Мінаховы здароўя Беларусі не змяняла свайго стаўлення да пандэміі ў звязку з новым выклікам. У Менску сёння прынялі чарговую партыю дапамогі ад ЮНІСЕФ на суму каля $400 000. Юлія Цяльпук, Белсат. Новыя еўрапейскія санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі набудуць моц 1 снежня. Прынамсі, так цвердзяць крыніцы Радыё Свабода. Ці спыняць чарговыя захады міграцыйны крызіс і тэрор, развязаны супраць беларускага грамадства, разважае Вітаўт Сіўчык. Не прайшло і паўгода. У Брусэлі наважыліся на новыя санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі. Ёсць агульнае паразуменне наконт 5-га пакету санкцыяў Еўразвязу адносна Беларусі. 28 асобаў і кампаніяў. У сераду 1 снежня будзе зялёнае святло ад амбасадараў Еўразвязу. Пастанова будзе афіцыйна апублікаваная ў наступны дзень. Якія канкрэтна кампаніі трапяць пад абмежаванні Аб'яднанай Еўропы? Старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка таямніцы не раскрывае. Раіць дачакацца афіцыйнай публікацыі, ды дадае. Злівы ў прэсу толькі актывізоўваюць пра лукашэнкаўскіх лабістаў. Ці будзе там Гродна Азот? Якая будзе доля Беларусь-Калія? Ці будзе там, напрыклад, Уладзімір Макей? Давайте паглядзім, калі спіс будзе апублікаваны, і тады можна будзе ацаніць дакладна, які эфект это зробіць на рэжым Лукашэнкі. Незалежна ад таго, хто будзе ў 5-м, мы ведаем, што ўжо ёсць заяўка на 6-й пакет санкцыяў. Калі ж убачым выключна блакаванне Белавіі, турфірмаў і гатэляў, то санкцыі не дапамогуць пераадолець міграцыйны крызіс, упэўнены палітолог Андрэй Ягораў. Просто даецца такое зеленое светло на нелегальную міграцыю, то сюды ўключаюцца значная колькасць скрытых паўкрымінальных структураў, якія пачынаюць арганізоўваць гэты трафік. У Брусэлю свой санкцыйны спіс, у рэжыму свой, супраць грамадзянаў Беларусі. Сергей Будкін, кіраўнік Рады беларускай культуры, паведаміў, што з Белдзяржфілармоніі збіраюцца звольніць 75 чалавек. Услед за дырэктарам працы пазбавілі актораў Коласаўскага тэатра ў Віцебску. Штодня праваабаронцы паведамляюць пра палітычна матываваныя ператрусы і затрыманні па ўсёй краіне. За мігранцкім крызісам рэжым спрабаваў схаваць рэпрэсіі, але большая ўвага да Беларусі можа абярнуцца для Лукашэнкі горшым, зазначае Франак Вячорка. Праз тыдзень адбудзецца міністэрскі саміт АБСЕ, дзе будзе больш за 50 міністраў, у тым ліку Лаўроў, у тым ліку Блінкен, дарэчы, і там таксама будзе гучаць тэма Беларусі. Таму будьце ўпэўненыя, тэма Беларусі застаецца на парадку дня, і нас у бядзе не пакінуць. Аднак, як дадае Франак Вячорка, перамены ў Беларусі гэта задача перадусім беларусаў. Вітаўт Сіўчык, Белсат. Анатоль Шалковіч, праз іранічнае пакаяльнае відэа якога у інтэрнэце хутка распаўсюдзіўся мем пра памідоры са смятанаю, асуджаны на чарговыя 15 сотняў зняволення. У апублікаваным сілавікамі відэа ён арыгінальным чынам патлумачыў сваю прыхільнасць да нацыянальнай сімволікі.
Ну, мне всегда нравилось сочетание белого и красного цвета, если так сказать, Марванцев. У меня жена рыженькая, то есть это белое с красным. Я люблю помидоры со сметаной, это тоже белое с красным. Анатолий Шалкович інжынер, а таксама чалец прэзідыума Федэрацыі альпінізму Беларусі. Яму 65 гадоў. Паводле версіі МУС, Анатоль вырабляў пратэставую сімволіку ў падвале свайго дому і развешваў няправільныя сцягі на галінках дрэваў. Але паводле якога менавіта артыкулу яго судзілі, праваабаронцам невядома. Завтра, 27 лістапада, Украіна ушановуе памяць ахвяраў Галадамору з 1932 до 1933 года. Ад голаду ва ўкраінскай ССР загінулі прынамсі 3 мільёны 900 тысяч чалавек. Самі ўкраінцы называюць гэта актам генацыду. З трагедыяй сутыкнуліся кожная 10-я сям'я. Аліна Аліева з Адэсы зняла на тэму Галадамора тык-ток-серыял, узяўшы за аснову рукапісы пра бабулі ды архіўныя матэрыялы відавочцаў. Навошта яна гэта рабіла і як на тэму Галадамора рэагуе моладзь? Всеволод Ананьев. Мабільны тэлефон, некалькі касцюмаў і парыкоў. Жыхарка Адэсы стварыла монасерыял для папулярнай сярод моладзі сацыяльнай сеткі TikTok. Звычайна карыстальнікі загружаюць туды забаўляльны контент. Некаторыя выкарыстоўваюць платформу ў адукацыйных мэтах. Сярод іх Аліна Аліева. У сваім профілі яна распавядае падпісантам пра Галадамор ва ўкраіне ў 30-е гады. Подумала, что будет интересно другим тоже об этом узнать. И меня очень удивило, что очень много людей не знают вообще о том, что он был. Многие писали, а что такое Голодомор? Или там, ой, а мы думали, Голодомор – это князь какой-то. Галадамор – такую назву атрымала палітыка ўладаў СССР і яе наступствы ў 30-е гады мінулага стагоддзя, пры якой у сялян адбіралі ўраджай у лік дзяржаўных паставак. Пры гэтым не пакідаючы людзям харчоў і збожжа, нават каб выжыць. Падзеі тых часоў забралі жыцці прынамсі 3 мільёнаў 900 тысяч жыхароў краіны. Пры гэтым агулам ахвяраў у СССР каля 7 мільёнаў. На думку украінскіх гісторыкаў, ва ўкраінскай ССР Галадамор выклікалі мэтанакіравана, каб здушыць украінскі нацыянальна-вызваленчы рух і фізічна знішчыць частку сялянаў. У нашай гісторыяграфіі пра Галадамор практычна не згадваюць, хаця паводле розных ацэнак у 1932-1934 годах ва ўсходняй Беларусі ад голаду загінулі блізу 300 тысячаў чалавек. Ты не обижайся на Галю. У них и до голода есть было нечего. А во время него и подавно. Их мать первой умерла. Старший брат отнес ее в погреб. Ею первое время и кормил младших. Сам не мог есть. Поэтому в скором времени и он. На тэматычны блог Аліну Аліеву натхніў дзённік пра бабулі. У ім жанчына дзялілася ўспамінамі пра дзяцінства. Яно прайшло ў расійскім дзіцячым доме ў Владивостоку. Голад и жабрацтва штодня забирали жыцці дзяцей. Она могла поиграть утром с мальчиком, вечером его искать. Уже не было никого в живых. Также и она была там при смерти. Из-за голода ее спас дворник, который дал ей кусок хлеба, натертого чесноком. На думку блогеркі, паміж голадам у Расіі і Украіне была істотная розніца. Яна вывучала архіўныя ўспаміны ахвяраў украінскага Галадамору, якія таксама экранізаваныя ў TikTok-серыяле. Я думаю, что голод был везде, но просто хоть чуть-чуть-то у людей были запасы какие-то, которые можно было на первое время. Только разница в том, что на Украине их могли забирать. Вот. Чтобы вообще людей без ничего оставить. Серыял паглядзелі звыш мільёна чалавек. У Аліны некалькі сотень тысяч падпісантаў. Рэакцыя гледачоў пераважна пазітыўная, але ёсць і тыя, каму контент не падабаецца. Не Галадамор, а голад. Нікога не марылі. Пачытайце рэальныя дакументы. Галоўнае, каб цяперашнія падзеі да гэтага не прывялі. Я сытая, у мяне ўсё ёсць, але чаму, калі бачу такое, плачу. Очень много я читаю о том, что люди по-другому переоценили свою жизнь, то, сколько они имеют, начали ценить те крошки хлеба, которые часто мы уже можем что-то выкидывать с еды. Раньше такого не было, ценилась каждая крошка. Аліна выхоўвае дваіх дзяцей, спадзяецца прывіць ім агульначалавечыя каштоўнасці. Такую ж самую мэту ставіць для сябе і ў творчасці. Мой сериал точно не о том, чтобы кто-то кого-то оскорблял. Вот, он о дружбе, о том, как нужно ценить то, что мы имеем, и память о тех людях, которые это все пережили. Ва ўкраіне памяць ахвяраў Галадамора на афіцыйным узроўні пачалі ўшаноўваць дзякуючы намаганням прэзідэнта Віктара Ющэнкі з 2006 года. Всеволод Ананьев, Надзея Бельская, Белсат.
Беларускаму пісьменніку Владзіміру Караткевічу сёння мог бы споўніцца 91 год, але, на жаль, адзначыць гэты дзень, як раней, ужо немагчыма, кажа віцебскі актывіст Мікола Качурэц. Цяпер рэчаіснасць такая, што проста ўшанаваць памяць такой асобы, усклаўшы кветкі да помніку, вялікая рызыка. Заўважыў, што, на мой погляд, стаяла машына з камерай, ну, тады яшчэ хадзілі так званыя ціхары. Ну, але я зайшоў, ніхто мяне не затрымаў. Штогод кветкі да помніку Владзіміру Караткевічу Мікола Качурэцу складаў разам з сябрамі. Сёлета рызыкнуў толькі ён. Нягледзячы на напружаную палітычную сітуацыю, каля помніка ўжо ляжалі чырвона-белыя кветкі. Магчыма, іх паклалі ўначы, кажа актывіст. Сам жа спадар Мікалай набыў чырвоныя, каб мінімізаваць верагоднасць затрымання. Ушанаваць памяць Караткевіча ўдалося. І ў працяг тэмы на ўгодкі нашага слыннага пісьменніка, паэта, публіцыста і драматурга вядомыя нацыянальныя акторы, якія апынуліся ў выгнанні, прачыталі верш Владзіміра Караткевіча «І тады закахалася хмара». Упершыню надрукавана ў 1982 годзе лірыка душы сапраўднага класіка беларускай літаратуры на заканчэнне сённяшняга выдання «Аб'ектыву». І тады закахалася хмара у паплавы ад расы прамяністыя і ва ўсю Беларусь маю чыстаю, у мары бору, у палёў абшары. І заплакала ад кахання, і слязою чыстай абмыла ўсе абшары зямлі маёй мілай, все калыскі яе і магілы, все змярканні яе і світанні. І пад птушак зялёны гоман нарадзіліся для абшараў. Плод кахання бору і хмары, мой Дняпро, і бяроза, і нёман.